Евангелле паводле Яна. У Кане Галілейскай было вяселле, і маці Езуса была там. Быў запрошаны на вяселле таксама Езус і вучні ягоныя. Калі скончылася віно, маці Езуса сказала яму: « Не маюць віна. Адказаў ёй Езус: « Ці гэта мая або твая справа, жанчына? Яшчэ не прыйшла гадзіна мая. Маці яго сказала слугам: « Тое, што ён скажа вам, зрабіце. Было ж там шэсць каменных збаноў, пастаўленых для юдэйскага ачышчэння, якія змяшчалі дзве або тры меры. Сказаў ім Езус: « Напоўніце збаны вадою, і напоўнілі іх аж да верху. І кажа ім: « Цяпер чэрпайце і нясіце кіраўніку вяселля. І яны занеслі. Калі ж кіраўнік вяселля пакаштаваў вады, што стала віном, а ён не ведаў, адкуль яно, ведалі толькі слугі, якія чэрпалі ваду, паклікаў жаніха і сказаў яму: « Кожны чалавек падае спачатку добрае віно, а калі нап'юцца, тады горшае. Ты ж збярог добрае віно аж дагэтуль. Такі пачатак знакаў учыніў Езус у Кане Галілейскай і паказаў славу сваю, і паверылі ў яго вучні ягоныя.